Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы по-ранейшаму абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, пасля таких сур'ёзных стрымаў пра вайну, Лукашенко, прапаганду і вот гэта вось усё, нарэшце паговорым пра добрыя, прыгожыя, прыемныя рэчы, пра аўдыёкнігі. Такім чынам у нас у гасцях заснавальнік праекта Audiobooks.by, супрацоўнік кампаніі Google Мікіта Белаглазаў. Прывітанне, Мікіта. Вітаю, Зміцер. Ну я коротко скажу, тому что усе і так ведаюць вот гэтую выдатную дзяўчыну, выдаўніца аўдыёкніг Крысціна Дробыш. Вітаю. Не нормально, что я так коротко сказал? Может быть, таксама трэба было з якімі-нибудь такими вот спіэтэтам падысці, пералічыць усе. Калі рэгаліямі абжывуся, то я вам прынясу на паперцы і буду патрабаваць. І не дай бог. Не праверу прыйду, чтоб все сказала. Нет, дзякуй, все добра. Не просто так, дзе, ну, хоць мне заўсёды вось менавіта з гэтымі людзьмі прыемна пагаварыць, каб абмеркаваць нейкую сітуацыю у літаратуры, у жыцці, у культуры, у беларускай нашай ідэнтычнасці. Дарэчы, абодва наших гостя з'яўляюцца героямі праграмы Ідэя X. Так што, калі ласка, Мікіта нават паспеў стаць героем і кнігі. Так что у кого нема, раю набыць кнігу, каб падысці ўзяць аўтограф. Але сустрэліся мы не просто так. 9 месяцаў гэтыя гераічныя і адчайныя людзі працавалі над новай аўдыёкнігай. Гэта кніга, такая анталогія, называется «Мальцы выходят з-пад контролю. Анталогія беларускага гей-пісьменства». Слушайте, я, может быть, начну не ведаю, як тут правильно сказать, ну, хай ляцяць камяні ў мой бок. Просто час ад часу по розных пытаннях я чую такія адсылкі, маўляў, а на што вы пішаце такую музыку, ці час зараз для яе, на што вы ладзіце такія імпрэзы, калі там вось рэпрэсіі, вайна, іміграцыя і ўсё астатняе. Таму да вас, ну ці час вось зараз писать про рабіць вось пра вот гей, там вот это вот все вот анталогіі, гэтак далей. А калі час? Я не ведаю. Так і я не ведаю. Таму я лічу, што я магу гэта зрабіць, мы з Мікітам можам это зрабіць. Да, шалёныя. Я лічу, што абсолютна вар'яцкая ідэя, але ў нас ёсць сілы і жаданне яе рэалізаваць, і мы яе робім. Маглі б, канешне, пачакаць, але гэта тая тэма, которая няма для яе зручнага часу. Так. Я ж хацеў бы адразу дадаць, што ўсё ж такі мы не складалі кніжку. Гэта кніжка выдана выдавецтвам Скарына. Я складальнік Уладзь Гарбацкі. Яны яе ўжо выдалі ўжо ў мінулай восені. Ось. І так, я згодны, што правільнага часу ніколі не будзе, каб падымаць такія тэмы. Таму што заўсёды будзе нешта больш важнае. Мы з вами па-беларуску размаўляем, мы ведаем, што шмат хто лічыць, што для беларускай мовы зараз не час, трэба пачакаць, калі у нас будзе незалежнасць, калі у нас будзе эканоміка, калі мы там дасцігнем, можа, ўзроўні там Швецыі, тады ўжо можа так і быць, мы падумаем пра нешта іншае. Ось, так што не, мы робім то, што мы лічым важным, і зараз якраз добры час менавіта пра гэта і казаць. Ну добра, то есть вот я хотел дадаць, а можа уже і нема сэнсу, што маўляў 9 месяцаў, то вот як я адзначыў ад пачатку, прайшло з пачатку працы і да сённяшняга заключнага моманту. Ці не было такога, што цягам гэтых 9 месяцаў, што, знаешь, вот здараецца нейкая там вот такое падзея, і ты думаешь, ну вот на той момант, калі распачыналася, думалі, зручнага часу ніколі не будзе, давайте, але тут одно на галаву, другое на галаву, і думаешь, можа і сапраўды пераезд. У Мікіты, мне здаецца, больш было падзеяў. Хаця по-рознаму. Я хочу толькі такую ремарачку, што 9 месяцаў гэта прайшло ад моманту абвяшчэння прыёму заявак. Таму трэба спачатку расказаць пра фармат. Так, таму што па сутнасці, ты спачатку раскажы пра перамены. Да, дарэчы, пра перамены.
Мікіта, расскажы про свае перамены. Не, ну просто хутка вы казалі, што за 9 месяцаў шмат такого здарылася. Ну так, 9 месяцаў назад, калі мы пачыналі кніжку, я яшчэ жыў у Каліфорніі. І ось, вот бачыце вось гэтую выдатную маечку. Сан-Франциско. І тады у нас таксама быў эфір, і Мікіта быў онлайн, таму што ён не мог быць офлайн. А цяпер вот, так. бачыце. Ну, а цяпер уже как чалавек. Все, бліжэй дадому, так сказаць. Да. Ну, давайте про формат. Про формат, значится. Мы уже, это наш другі сезон. Ну, не ведаю, як Мікіта, конечно, буду за себе казаць. Я ніколі не думаю. Я поясню, мне сигнализируют тут эти технические службы. По сутнасці, гэта другі праект, і нам было... Ну, я не чакала, што гэта будзе нейкая масавая папулярная штука, што паваліцца просто неверагодная колькасць заявак і ўсяго астатняга. Вось. Але, ну, тым не менш, па сутнасці, у чым заключаецца сэнс? Мы выбіраем кнігу, которую мы хочам зрабіць народнай. Народная, што значыць, гэта што кожная, незалежна ад узросту, нацыянальнасці, мовы могуць узяць удзел у агучцы кнігі. Ты падаеш заяўку, як выглядае заяўка, ты трошкі пішаш пра сябе, умоўна, там невялічкая анкета без асабістых нейкіх звестак. Далей мы складваем такія тэставыя тэксты, якія ты можаш начытаць, выбраць для сябе той, который табе пасуе, начытаць і даслаць нам анкету і аўдыофайлы. Мікіта, чалавек, который складвае гэтыя масівы інфармацыі ў тое, каб яно нічога не згубілася і каб ты прыйшоў, знайшоў усё, потому што вельмі шмат прыходзіць інфармацыі, Мікіта ўсё это парадкуе. І ўсё, мы, значит, садзімся, рэдактары гуказапісу, адслухваем, прымаем рашэнне, каго браць, каго не браць, адбіраем там патрэбную колькасць галасоў, і далей мы пачынаем працу. Абсалютна кожны і кожная атрымліваюць фідбэк ад рэдактара, умоўна нам дасылаюць запіс, мы адбіраем чалавека, чалавек дасылае тэставы запіс, мы ему даем тэкст, і далей мы ўжо працуем. І там звычайна кіламетры правак, кіламетры заўваг, з кімсьці гэтым разам мы нават папрацавалі ў студыі. Но это ўвогуле, это тут асобная частка беспрэцэдэнтная, мне здаецца, рэч мы зарабілі тэхнічную, абсалютныя варыяты. Некаторыя часткі, это, напрыклад, п'есы записывались, у нас некалькі дзве п'есы ў кніжцы, і на п'есах у нас так атрымалася, што мы записывалі п'есу адначасова з 3 розных студый. Это была Вільня, Варшава і Беларусь, і Менск. Ось, мы онлайн записывали, как бы знайшлі час, усе акторы падышлі у гэтай студыі, і мы онлайн записывали. Ну, па сутнасці, две дорожкі адначасова пісаліся ў розных краінах. 3 дорожкі, чаму 2? Ну я не... На маёй п'есе было 2. Мы з Олегом писали 3. Да. Вось, таму, па сутнасці, ну, і мы все это склалі і записали. Я хочу адзначыць, што п'есы, которые вот в этой кнізе, яны ўпершыню на беларускай выдадзеныя. Таму ставце, калі ласка, Мікіта Альенчык. Давайте вернемся трошечку яшчэ назад. Вот мы Крысціна узгадала размову нашу калісьці колькі часу таму, як толькі пачынаўся гэты проект. Але давайте, может быть, трошки вернемся до самой ідэі. То есть вот расскажите, давайте узгадаем, як чаму менавіта гэта кніга, Мікіта? Ну, ёсць пытанне пра саму кніжку і пытанне пра саму ідэю самой праекта народных кніжак. Как и Крысціна казала, народная кніжка — гэта ўжо другая. Ідэя была такая, што нам і Audiobooks.by, і Крысціне пісалі людзі, што яны хочуць нешта агучыць, звычайныя людзі, і у нас не было што ім как бы даць, і мы прыдумалі, што давайте ўсё ж таки зробім такую кніжку, дзе кожны можна паўдзельнічаць, на свой телефон нешта запісаць, мы гэта апрацуем, папрацуем з чалавекам, і атрымаецца такая кніжка, якую начыталі вы звычайныя беларусы. Вось. І таму гэта ўжо другая кніжка. Чаму менавіта гэтая кніжка? Таму што так супала. Таму што ў той час, якраз гэта быў канец лета 2023 года, з Карына яны ратавалі выдаць гэтую кніжку, і яна па фармату вельмі класна падыходзіць пад тое, што мы робім, таму што там гэта анталогія, гэта збор розных твораў, вельмі розных. Там і вершы, і п'есы, і апавяданні, напісаныя рознымі аўтарамі. І мы якраз думалі, што мы хацім зрабіць другую кніжку. І вось как бы супала так, што яны выдаюць кніжку, і мы хацім. І плюс тэма такая вельмі, скажем так, спрэчная. Ось, і якраз таки хацелася таксама нешта дадаць вось у нашу беларускую аўдыокніжную літаратуру, чагосьці такога
незвычайна спрэчнага важнага. Ось. Потому Я б сказала вострага такого, потому что я помню момент, калі мы же разумеем усе, так, что можа ляцець нейкі хейт, непаразуменне і ўсё астатняе. І так, трэба было адказаць сабе на пытанне, ці мы гатовыя як каманда да гэта адстойваць гэтую тэму для сябе. Я так думаю, что вы ў дадзеным выпадку добра з выбарам тэмы, умоўна кажучы, папрацавалі над прасоўваннем самого проекта. Таму што калі як там кажуць, і чорны піар таксама піар, да? То есть калі атрымліваецца, што ёсць спрэчная тэма, ёсць тэма, якая выклікае, ну хаця б тыя ж самыя пытанні, а ці час, а навошта, і што вам там, іншых тэм няма, чым вот пра гэтыя ЛГБТ-шныя тэмы раскручваць ізноўку. Гэта как бы прыцягвае увагу, а дай я паслухаю, там хтосьці скажа, вот дзеля цікавасці, хаця б ці дзеля таго, каб знайсці да чаго прычапіцца. Так, были люди, которые... Боже, я не помню, кто это сказал, неважно, собственно, в эфире это, что я не поделяю, ну, то бок, я прослухаў, я не падзяляю, магчыма, меркаванні, погляды, але мне спадабалася тое, што я пачуў. У сэнсе, вось такое. І гэта, для мяне, это такі абсалютна нармальны, адэкватны падыход, калі ты можаш не раздзяляць тэму, ты можаш не раздзяляць меркаванне, але справа не ў тым, не ў меркаванні канкрэтна. Гэта ёсць, калі ты заплюшчыш вочы, ну не знікне, як і шмат чаго, на што хочацца заплюшчыць вочы. Вось, тое самае і тут. Але ацэнка ідзе больш з іншага боку. Тэма важная, гэта факт. Ну і фактычна потым мы таксама давалі гэтую аб'яву зварот да людзей, хто хоча ўзяць удзел, там пішыце, там дасылайце і гэтак далей. Больш падрабязна, Крысціна, як адбываецца адбор? То есть я так разумею, спачатку вось гэтыя заяўкі прыходзяць табе. Мне і яшчэ аднаму рэдактару, як правіла, ёсць два рэдактары, таму што фізічна складана пацягнуць аднаму. Плюс это заўсёды свежае вока, мы можам мяняцца, скажем так, удзельнікамі, удзельніцамі, каб трошки асвежыць позірк, альбо калі нервы кагосьці здаюць, і такое бывало. Вось. Ну-ка, с этого месца больш падрабязна, давайте, тут все-таки нам трэба таксама такі вот гарачы эфир, да. Хорошо, слухайте, ну было. Набудзеце кніжку, паслухайце тады, да. Да, а вот послухайте і скажите. А бонус самый вам дашлюць. Да. У падарунак Крысціна Дробыш раскажа вам, хто, у каго здалі нервы і на якім апавяданні. Не, ну насамрэч всякае бывае, сапраўды, калі ты працуеш з людзьмі, которые не прафесіяналы, ну, і ты разумееш, ты цалкам гэта разумееш, ты свядома на гэта ідзеш. І вось да цябе трапляюць запіс, ну, не ва ўсіх нервы вытрымліваюць. Не ўсе, спачатку, не ўсе ў стане данесці, скажем так, сваю заўвагу. Всякае бывае. Вось. Ну, але, як высветлілася, у мяне нервы жалезныя, з чым мы скарысталіся. Таму кніга, як бачыце, выдадзеная. І, значыць, калі вяртаючыся да тэмы, трапляюць запісы, которые людзі там дома сабе запісваюць, умоўна, да мяне. Я адна з рэдактарак гэтай усёй справы, рэдактарак запісу. І я ўжо адслухваю на прадмет таго, што ці падабаецца прыемна слухаць голас там пэўны час, якія ёсць праблемы ў вымаўленні, наколькі яны ў стане могуць быць выпраўленыя ў кароткі час, у прынцыпе, наколькі ёсць проста характэрныя галасы. Я нават адну жанчыну пазнала з мінулага праекту, я ўключыла я тэставы запіс, я цябе ведаю, клас, все, мне дуже падабаўся іны голас. Ён супраць усіх правілаў вымаўлення, але гэта не важна, таму што гэты голас хацелася слухаць, ён быў такі родны, такі блізкі, вось нібыта это цёця Валя там где-то чытае, неважна як, яна просто это робіць смачна. Вось такія крытэрыі, іх вельмі шмат і таму складана. Плюс у гэтай кнізе была проза, драматургія і вершы. І адбор быў складаны тым, што ты меўся даслаць і верш, і прозу, і начытаць драматургіі. І мы ўжо вызначалі, хто больш пасуе да якога жанру, і ўжо размяркоўвалі. Вельмі складаны адбор быў, вельмі. Вот я і хацеў спытацца, ты ж все-таки профессионал, акторка. Ну, то есть вот ты привыкла, ну, то есть ты ведаешь, як это правильно, як это трэба, як это мусіць. Я так думаю, что это... Я ведаю, что ты ведаешь. И вот у тебе не было такое, як это кажуть, професійнай дэфармацыі, что ты вот ведаешь, вот як это павінна быць професійна. Вот як... а тут вот, ну, люди аматары. І такого, да как так может быть? Гэта як з акторскай задачай. Я просто адразу сабе паставіла, што... Гэта, ну, не патрабуй 125%.
ты можаш патрабаваць такія адсоткі ад прафесійных актораў акторак, якія сядзяць у студыі, которых я маю поўнае права, у іх ёсць адукацыя, у іх ёсць досвед разумення гэтых тэхнічных працэсаў, ад іх я маю права патрабаваць. А калі гэта людзі, которым па сутнасці мае заўвагі не столькі патрэбны, колькі проста падтрымка. Вось і ўсё, што трэба. Тое, і таму задача была менавіта такая. Калі мы ўжо там заўсёды, нават мы перапісваліся, не з усімі мы мелі кантакт асабісты, але ты заўсёды адчуваеш па голасе, наколькі чалавеку было страшна чытаць, чорт возьми, гэтыя рэчы. І ты разумееш, што это ты не маеш права сказаць. Ты нельзя ругаться, записал ерунду какую-то. Вось, ты маеш акуратненько патлумачыць, і тады чалавеку больш яго ёсць імпэту да таго, каб гэта сапраўды выправіць і зрабіць гэта прыгожа. І водгукі, которые людзі дасылаюць в адказ на гэта, ну это же класна. Ты разумееш, што все правильно ты зрабіў. Неважно, ну да, складана. Да. Слухайте, а вот сапраўды я зараз вот слухаю цябе, падумаў, што ну як бы там ни было, як бы мы там сябе не думали, што мы такія прасунутыя праеўрапейскія ўсё, але ўсё ж таки вот эта патрыархальнасць, она в прынцыпе дзесьці ёсць. А тут такая тэма. І вот я хочу паўдзельнічаць. Ой, так. А там вот про гэта. І как вот это прачытаць що? Я думаю, што тут шмат у каго былі такія пытаннічкі, таму што мы разумелі, што гэтым разам адбор трошкі больш складаны. Мінулым разам гэта трэба было толькі адзін запіс даслаць, а тут цэлых 3. І тэма, што яна адштурхне шмат людзей. Што хутчэй за ўсё мы не атрымаем 300 заявак, як гэта было мінулым разам. І так і было. Але не ведаю, у нас не было, здаецца, чалавека, который бы адмовіўся праз... Ну, я написали. Ну, у нас были... Ну, да, вот, да. Мікіта, вот сапраўды, вот раскажы, ты ж потым працаваў з апрацоўкай гука, ці было такое, што чалавек пачаў, можа быць, рабіў над сабой высілкі, дзеля таго, каб паўдзельнічаць праекты. Да. Я ўжо наступлю сабе на горла сваім сексістскім песням і ўсё такое, буду вот это вот все вот ваше чытаць, но потом где-то на сярэдзіне не вытрымліваю, говорит, нет, все-таки не могу. Не могу. Такого не было, я думаю, такія людзі хутчэй селіся на этапе, мы просто не даслалі. Былі моманты, як я сказал, творы вельмі розныя. Ёсць такія больш такія романтычныя гісторыі кахання, ёсць такія больш, скажем так, плотскія, вельмі такое яўныя. Ось, і ў некаторых павяданнях ёсць моманты сцэны гвалту. І вось былі прыклады, што адна з удзельніц, яна сказала, што выбачайце, але я, на жаль, не магу начытаць этот твор. І таму мы как бы памянялі творы, как бы яе творы далі іншаму удзельніку, а яна начытала, здаецца, там нейкі верш. Вось такія былі моманты, калі просто такі тэкст просто чалавеку не вельмі комфортна яго чытаць. Але ён не адмаўляецца ад удзелу праекта, ён усё роўна хоча паўдзельнічаць, мы просто памянялі троху творы для чалавека. Ну, Крысціна рассказала про цяжкасці і нецяжкасці таго кавалка працы на тым этапе, які яна вела, а потым вот я так разумею, дзесьці запісаныя запісы вот прыходзілі да цябе. Якія ў цябе былі самыя такія складаныя моманты? Ну, не зусім так. Запісы першапачаткова прыходзілі да мяне, а я уже потым, то есть удзельнікі записывали свае кавалачкі, яны дасылалі іх у Telegram, і я уже Telegram іх раскідываў паміж Крысцінай і яшчэ адным рэдактарам. То есть я вось якраз таки сачыў, каб кавалачкі правярала Крысціна ў правільным парадку, каб мы водгукі удзельнікам дасылалі. Вось і ўвогуле, каб удзельнікі как бы не забывалі далей працаваць, таму што ў гэты раз творы былі больш вялікі па памеру, і з некаторымі удзельнікамі трэба было там замест 2-3 абменаў 10-20. І гэта вось гэты працэс ён расцягнуўся на месяцы. Таму што, як я разумею, ўсё ж такі, калі ты пачынаеш удзельнічаць у нейкім праекце, ты вельмі такі натхнёны, у тебя шмат энергіі, і праз час гэта праходзіць. І я адчуваў, што удзельнікі таксама спачатку актыўна удзельнічалі, а потым яны ўжо пачалі троху павольней нам адсылаць адказы, і трэба было проста ім часцей нагадваць і прасіць, каб яны нам как бы даслалі новы кусочак, кавалачак мы ім, трэба было і нам, здаецца, там, і з рэдактарам таксама трэба было там час нагадваць, таму што часу таксама не ва ўсіх ёсць. То есть такія вось, просто нагадваць усім, патроху давайте рухаемся наперад. Ну і трэба ўлічваць, што абсалютна ва ўсіх удзельнікаў удзельніц з усіх бакоў працэсу это ўсё не было асноўным. Это ўсё было дзесьці паміж там сваімі працамі, справамі і ўсім астатнім. Таму, да, расцягнулі трошкі. Дарэчы, вось, Мікіта, ты як чалавек, які даўно вот у гэтых аўдыокнігах,
проект колькі ж вот Audiobooks Buy 3 гады было недавно. 3 гады споўнілася. Скажы, кай ласка, ўсё ж таки абранне такой тэмы. Вось Крысціна распавядала про тое, што пэўная колькасць, то есть столькі заявак на удзел у агучванні кнігі вот по такой тэме не было. Ці не спрацуе гэта не на карысць самого аўдыопраслухоўвання кніг? Увогуле, Да что же это такое, не буду я мараться и слухать вот это вот все. Думаю, не. Калі б у нас насамрэч быў бы нейкі такі вялікі нават негатыўны как бы водгук, было б магчыма нават цікава, я думаю, наадварот дапамагло бы. Увогуле, ну, мушу заметіць, што гэта не адна наша кніжка, што за апошні год у нас выйшла 10, я не ведаю, колькі там 10, 15, 20 кніжак. Напрыклад, мы выдалі 5 аўдыокніг Быкова нядаўна. То есть у нас выходзяць зусім розных кніжкі. І такія традыцыйныя больш кніжкі пра вайну, як мы любім, вось Быкова, і вось далучаем іх такія кніжкі, як Мальцы. То есть нешта такое новае, чаго яшчэ ў беларускай літаратуры раней не было. Прынамсі, вось так вось яўна не было. Так. А ты як думаеш, Крысціна? З пункту гледжання выдаўніцы Крысціны Дробыш альбо прадстаўніцы Audiobooks Buy? А давай как бы... І там, і там. Да, давай ты спачатку раз на гэта крэсла, так і так. Значыцца, з пункту гледжання Крысціны Дробыш. Я за любы кіпіш, што называецца, акрамя галадоўкі. Я что там напряглись люди, я сижу ровно. Я что хочу сказать. З пункту гледжання выдаўцы Крысціны Дробыш, я лічу, што да любыя кніжкі трэба, каб было ўсё, трэба, каб было рознае, трэба, каб чалавек мог спажываць абсалютна любы контент, который яго цікавіць на беларускай мове, любую тэму, каб ты мог гугліць по-беларуску і знаходзіць по-беларуску гэтыя тэмы і знаходзіць рэалізаваныя тэксты, там тэмы і тэксты по-беларуску на гэтыя тэмы. Неважна, я просто для мяне вельмі важна, мне здаецца, цяпер момант, калі у нас ёсць магчымасць запоўніць беларускамоўную беларускую прастору рознымі спрэчнымі, неспрэчнымі тэмамі, не смеццем, а просто запоўніць вось гэты абсалютна амаль што пустую прастору нейкім не толькі глыбока думным нацыянальным контентам, не толькі Быкавым, класікай і ўсім астатнім, а ёсць вельмі шмат усяго, што таксама ёсць. І вось гэта хочацца падняць. Вось, што тычыцца прадстаўніцы мяне як Audiobooks Buy, я лічу, што гэта вельмі амбітны праект. Па-першае, я хочу заўважыць, што не помню, каб у беларускай прасторы хтосьці рабіў штосьці падобнае. І, ў прынцыпе, я не помню, каб хтосьці рабіў штосьці падобнае. А па сутнасці цяпер Audiobooks Buy, там і я, извините за нескромнасць, выдавецтва Скарына, дагэтуль это была Аліна Нагорная, мы зрабілі 2 разы на уласных высілках без дапамогі звонку вялікія 2 праекты выключна на сваіх чалавечых высілках. І гэта я залічваю сабе просто в нейкую карму, плюсік у тым, што як бы цяжка не было это зрабіць, але ёсць людзі, которые не просто слухаюць кнігі, а людзі, которые паўдзельнічалі, хтосьці пачаў весці свой падкаст пасля гэтага. Хтосьці просто натхніўся, там пісала нам адна жанчына про тое, што кажа, вось мне это столькі ўпэўненасці надало. Ну, все. Ці гэта не варта таго. І гэта зрабіў Audiobooks Buy, і вось там 2-3 чалавекі яшчэ. Дарэчы, вось такіх праектаў агучкі кніг, іх ўсё ж такі некалькі беларускіх. І Audiobooks Buy, і вось Крысціна... Дзіцячая кніга моя. Дзіцячая кніга, там, я так разумею, кнігазбор нешта робіць. Камунікат. Я маю на ўвазе народная, калі мы просто... Да. Так вот я до таго, што ўсё ж такі гэта сведчанне таго, што сапраўды у беларускім грамадстве, у беларусаў ёсць цікавасць і запатрабаванасць аўдыокнігі. Ну, ці просто вот людзям самім хочацца, падабаецца, і яны робяць гэта уласнымі там намаганнямі за ўласны кошт, вот і ўсё. І там, ну, как бы паслухаеш, ну, добра, не паслухаеш, ну, я зрабіў тое, што мне хацелася. Вот як это выглядае на сёння? Мікіта. Мікіта, скажаш? Ну, я скажу, што аўдыокніжкі, канешне, за апошнія 3 гады прасунуліся. Яны сталі больш вялікім гульцом, так сказаць, у беларускай кніжнай прасторы. Ну, увогуле, я вось увогуле просто сам думаю, как бы на гэты момант я лічу, што мы таксама робім тое, што нам цікава. То есть то, што сказалі, што людзі сабраліся, нешта самі зрабілі.
асабліва народныя аўдыокніжкі гэта палова, магчыма, праекта, менавіта важнасць таго, хто зрабіў. Вось менавіта не сама аўдыокніжка, якую мы для кагосьці зрабілі, а што мы, як беларусы, мы сабраліся з розных краін, мы онлайн неяк сабраліся, і вось мы змаглі вось такую штуку зрабіць, і просто таму, што гэта цікава, гэта класна. Вось менавіта просто для самого фана, самого вось выніка, самого працэса. Я лічу, што вось гэта вельмі важная частка менавіта вось гэтай кніжкі. Крысціна? Я не цешуся з ілюзіяй про тое, што аўдыокніга там просто порвала рынок. Это не ў піку Мікіту ні ў якім разе. Адназначна, што мы з'явіліся прыкладна ў адзін час, я з дзіцячымі, мы з дзіцячымі кніжкамі Мікіта там, да, мы прыкладна ў адзін час з'явіліся, не ведаючы адно пра аднаго, потым пазнаёміліся на гэтай глебе. Я разумею, што так, абсалютна, гэтага стала нашмат больш, гледзячы там на тое, як адбываюцца ўсякія падзеі з аўдыокніжкамі, часам некаторыя, которые становяцца прям страляюць. І ты разумееш, што так, ёсць у гэтым патрэба. Не, гэта не, я не разумею, што не будзе нейкай там патрэбы з разряду, там, вот мы выпустим, і все такі, вау, клас, новая аўдыокніга, давайте все пабежим слухаць. Канешне, такога не будзе. Я спадзяюся дзесьці ў сваіх там марах, што магчыма, я калі-небудзь дачакаюся таго, што мы будзем выпускаць аўдыокнігу, і там такія все, вау, клас. Ну, будзе клас. Білборды вялікія. Білборды, да, я вот гляджу, жывучы ў Варшаве на Storytel, калі там просто выходзіць кніжка, там білборд, там налепкі нейкія ў метро, у цягніках, там мурал просто на весь будынак. Хочу так, шчыра, хочу. Мурал, на мурале Крысціна. І надпіс, гэта яна адкрыла нам вочы на аўдыокнігі. Прачысціла вушы. Побоюсь этого слова. Але па сутнасці, ну, мне хочацца, конечно, я разумею, што гэта не стаіць на першым месцы. Да, у мяне ёсць там, я ведаю, это нейкі пул слухачоў, слухачак, якія слухаюць дзіцячыя кніжкі. Я ведаю, што ёсць людзі, которые з задавальненнем паслухаюць там тых жа свіней, якіх мы запісалі, там альбо Быкова, который робіць аўдыбукс. Не толькі там на аўдыбукс да халеры всего ёсць. І таго, што, ну, бестселлераў сусветных па сутнасці. Мяне пакуль што цешыць просто тое, што я бачу і ведаю асабіста тых людзей, которым гэта трэба, которым гэта падабаюцца, которые адкрываюць гэта для сябе. Таму, магчыма, я дажыву да таго моманту, калі гэта сапраўды будзе успрымацца як штосьці такое сапраўды важнае, таму што яно важнае. Я яшчэ дадаў, магчыма, што мне падабаецца, што мы зараз таксама спрабуем розныя падыходы. Вось, напрыклад, народная кніга — это такая эксперыментальны падыход, калі проста звычайныя людзі начытваюць кніжку. Яшчэ, напрыклад, у Audiobooks.by мы пачалі рабіць праект кніжкі-неспадзяванкі. Мы што робім? Мы бярем на адну з нашых платных аўдыокніжак і выкладаем ее на YouTube без назвы, без аўтара, а просто вось вам кніжка. Вы нічога пра яго не ведаеце, возьмите, паслухайце і паглядзіце. Ось. І вось гэты праект, я бачу, што ён цікавы людзям. Людзі там часта пішуць, што, па-першае, людзям вельмі цікава, ці адгадаюць на кніжку. А калі не адгадаюць, ім вельмі цікава, што ж за кніжка, хто ее напісаў. Ось, і ўвогуле людзі таксама часта пішуць, што вось я гэтую кніжку так бы не паслухаў, таму што у меня ўжо есть нейкі, как это, bias. Ну, как бы ёсць нейкае меркаванне пра гэтага аўтарку ці аўтара, я б так не паслухаў. А вось так і паслухаў, і, блін, класная кніжка. Ось, таму вось такія праекты розныя спрабуем, і, магчыма, менавіта таму, што ў нас яшчэ наш рынок не такі вялікі, развіты, як у іншых краінах, мы пакуль што можам спрабаваць розныя рэчы і глядзець, што спрацуе. І вось гэтым есть свой кайф асаблівы. Ну, одно из апошних экспериментов — это книга, которая на аудиобук з'явилась вот литерально днями. Это книга, которая ніколі не выдавалася ў папяровай версіі. Ну, то бок, яна эксклюзіўна з'явілася адразу ў аўдыё. Ну, я помню, у дзіцячай мы так пару штук рабілі, але гэта было дзіцячае. А тут паўнавартасная кніга з вельмі сур'ёзнай тэмай, гарачай, я б сказала. І напісаная дзе? И написанное, не скажу. Нельзя называть вслух. Сачите, заходите на соцсетки Audiobooks.by, там читайте, где и кто написал. Але по сутности, по-хорошему, ну, это беспрецедентно так само. И я помню, что когда мы так выпускали Шерлока у свой час, там Шерлока и что-то еще было с Надеей Ясминской, книги, которые николи не публиковались ранее, з'явились одразу в аудио, я помню, что было адзначана на адной з таких фінальных падвынікоўяў года, што это такая вельмі добрая тэндэнцыя. Я спадзяюся, што мы будзем яе ператрымлівацца.
заходзьце паслухаць, забойства на вуліцы Макаёнка называецца. Ничего себе. Не, і там не толькі пра забойства. И не только на Макаёнка? І не толькі на Макаёнка. Ну там вельмі, ну, шчыра рэкамендую. Абнадзейваючы гучыць. Гэта не потому, што я ее начитала. А калі спрабаваць купляць правы на выданне аўдыокнігі якіх-небудзь мировых бестселлераў, напрыклад, у дзень выхаду кнігі, каб разам з кнігай выходзіла аўдыоверсія на беларускай мове. Вот такое магчыма, вот разглядалі такія варыянты. Ну давай я магчыма пра гэта троху. Калі мы кажам пра бестселлеры, прямо якія выходзяць, не ведаю, на ангельскай мове мы хацім, каб беларуская з'явілася вось праз месяц. Я думаю, пакуль, на жаль, не дараслі да гэтага. Але это дорага ці як не дараслі, ці вот я думаю, так, это будзе дорага. Ты маеш на увазе, калі выходзіць ангельскі, ну, в сэнсе рэлізіцца... Ну, умоўна, возьмем там Кінг які-нибудь выдае сваю кнігу. Вот, і вось праз месяц яна з'яўляецца па-беларуску. А можа быць ввогуле, усе ведаем, что там праз месяц будзе там ці праз паўгады у Кінга выходзіць новая кніга, дамовіцца з ім. А давайте, спадар Кінг, мы тут зробім аўдыоверсію. На жаль, у реаліях, калі мы беларусы не в Беларусі, я думаю, что это Unreal просто. Ну, ладно, выбачай, не буду з такіх прыкладаў просто з мировых бестселлераў, магчыма, не апошніх, хутка праз месяц выйдзе пераклад на беларускую марсіяніна, і ён адразу выйдзе ў 3 фарматах: у папяровай, электроннай і аўдыоверсіі. То есть гэта будзе праект супрацоўніцтва Асацыяцыі беларусаў Амерыкі, выдавецтва Гутенберг і Аўдыбукс-Бай. Вось гэта будзе прыклад, калі вось мы таксама атрымалі правы на ўсе версіі, і мы будзем выдаваць пераклад упершыню адразу ва ўсіх 3 фарматах. Я спадзяюся, што мы праз некаторы час дарасцем да таго, каб мы пачалі выкладаць новыя кніжкі, якія толькі выходзяць у беларускім перакладзе цягу некалькіх месяцаў. Я не ведаю, можа Янушкевіч пра гэта неяк так другому, я пакуль пра такое не дарос яшчэ, так сказаць, у аўдыоверсіі. Ну, мне здаецца, што я так гледзячы на досвед вось еўрапейскіх выдавецтваў, дзе яны нароўні выходзяць папяровая, электронная і аўдыоверсія, канешне, мне хацелася б, каб яны стаялі на роўных. Усе гэтыя 3 версіі, яны цалкам паўнавартасныя, просто справа ў зручнасці. Камусьці там слухаць, камусьці чытаць папяровую, камусьці падабаецца больш зручна электронную чытаць. Але каб яны выходзілі адразу ва ўсіх фарматах. Это ідэальна, але гэты працэс трэба напрацаваць. Мы спрабавалі так з дзіцячымі кнігамі з выдавецтвам Гутенберг, але ізноў жа, ну тут просто трэба прыцерціся месцамі. А калі мы кажам пра вялікія кнігі, тут просто складаней тэхнічна. До складаней тэхнічна, то яшчэ як бы дамовіцца з імі, бо гэта можа быць і дорага, і па-другое, калі мы гаворым пра нейкую замежную аўтараў, то это яшчэ пытанне пераклада. То есть тут калі гаварыць, то там умоўна кажучы, які-нибудь Бахарэвіч там выдае сваю новую кнігу, і з ім дамовіцца, каб адразу выдаць і аўдыо, і электронную. Ну так прасцей, да. Ну, калі мы кажам пра беларускіх аўтараў, кнігі которых выходзяць па-беларуску, это значна спрашчае працэс. Конечно. Ну, у выніку, чаму мы павінны арыентавацца толькі на нейкіх сусветныя бестселлеры? Ну да. Я працягваю. А чаму мы самі са сваіх аўтараў не можам рабіць нейкіх вот бестселлераў? Ну так, у нас просто яшчэ такая спецыфіка нашага выдавецкага рынку, што у нас ні адзін выдавец пакуль не робяць адначасова і аўдыо, і папяровую. У нас все ж таки аўдыо займаюцца асобныя выдавецтвы. Магчыма, каб камунікаты на і то робяць, але ўсё роўна яны неяк асобна аўдыокніжкі, і асобна яны выдаюць папяровыя. Ось. Таму, магчыма, калі хтосьці будзе выдаваць папяровую кніжку, выдавец, і у іх не будзе правоў на аўдыо, напрыклад, будзе мы выдаваць, там будуць такія, типа, может быць менш, тады продажу будзе папяровай, такія вось рэчы, якія трэба яшчэ выпрацаваць. Ну так, але мы працуем у гэтым кірунку. Ну, это бачым. Ну што ж, давайте на завяршэнне больш вернемся да скончанага праекта, дзе слухаць, на якіх умовах, ну і вот што хочаце яшчэ сказаць, дадаць самі пра гэты праект. Так, где слухаць? Слухаць можна паўсюль. Можна слухаць на Ютубе, мы выклалі ўсё, на падкастах, на Spotify, Apple Podcast, Castbox, яшчэ нейкім. А таксама кніжка з'явілася на пляцоўках аўдыокніжных. То есть это Google Play Books, Apple Books і яшчэ Коба. Некалькі пляцовак ёсць. Вось, так што яны ў бясплатным доступе, можна спакойна пайсці паслухаць. Але, я думаю, для слухачоў хутчэй за ўсё YouTube самае зручнае. Асабіста, то есть гэта анталогія. Там
20 з капейкамі розных твораў. Яны вельмі розныя, як я казаў, і калі камусьці вось просто асабіста мой выбор, што б я параю пачытаць, паслухаць якую першы твор, мне вельмі спадабалася збіццё Уладзіслава Гарбацкага. Там такая гісторыя яго такая уласная, і плюс там цікава так зразумець увогуле жыццё не гетара-чалавека ў нашым такім гетараарыентаваным свеце. Просто яго уласныя нейкія рэфлексіі, яго думкі, увогуле просто зразумець, што наколькі яно можа адрознівацца і праз што, как бы, як вось ей людзі, як яны будуць у нашым грамадстве жыць. І просто гэта мне вельмі цікава просто даведацца пра гэта. Я пра гэта ўсё ж такі не ведаю па розных прычынах. Так. Ну вось таким чынам я б нават по-іншаму адказаў, як Мікіта кажа, слухаць можна паўсюль. А я б так по-іншаму паверну. Можна слухаць у метро, можна слухаць у самалёце, можна слухаць дзе-небудзь ідучы, просто так гуляючы по парку. А ўжо куды зайсці, праз якія парталы, я думаю, что тут вот мы дадзім спасылачкі, калі яшчэ не далі, ну прынамсі на Audiobooks.by спасылачка ёсць, так что можете заходзіць, скачивать, все бесплатно, то есть даром. Абсолютно. Бесплатно, адукацыйна, познавательно, очень и хорошо зроблено. А у тебя які твор? Любимый? Да, тых. Слухайте, я не могу глядзець, як тут у меня уже правдэфармацыя, вот тут я не могу глядзець на твор, як збоку. Але, у мяне, напэўна, Dark Room гэта п'еса, тому что там мне найбольш кіламетраў нерваў ляжыць просто ў гэтай працы. Таму што я просто так для слухачоў гледачоў адзначу, што калі ты открываешь п'есу Dark Room, то там акрамя дыялогаў ёсць QR-коды, скриншоты, спасылкі, вот тэкстам напісаныя ў кнізе спасылкі. Я открыла и думаю, а як мы это будем агучваць? Вот што мне рабіць з QR-кодам? Как мне агучыць QR-код? А скриншот как мне агучыць? Што з гэтым рабіць? Вось што мы з гэтым зрабілі? Можна паслухаць у частцы Dark Room. Мальцы выходзяць з-пад кантролю. Мы это зрабілі. Мы высветлілі, як агучыць QR-коды, спасылкі і скриншоты. Вот, глядач кажа, что чаму аўдыокнігу спадара Зміцера не агучыць бы і ў момант рэлізу кнігі і ў паперы. Я вам скажу, шановны, Зміцер, нам надо паговорыць. Тут уже ўсё зроблена. Вы ж бачыце, бярэчыце, вот ёсць кніга папяровая, да. У той же час вы заходзіце, напрыклад, на YouTube Еўрарадыё ці на сайт Еўрарадыё, там ёсць зверху такая пазнака Ідэя X, націскаеце, і там вам і відэо, і аўдыо, і, короче, ўсё. Так что і так вот, что я буду вот людей адрываць ад сур'ёзнай працы? Тут у нас і так усё ёсць, а ў іх ёсць свае праекты. Дзякуй вялікі. Крысціна Дробыш, Мікіта Белаглазаў былі у нас у эфіры, так что сачыце за навінкамі. Насамрэч, мы прыцягнулі ўвагу да адной аўдыокнігі, да аднаго праекта. Насамрэч, таких кніг, вось як сказаў Мікіта, выходзіць толькі на Audiobooks.by за год колькі? Штук 10-15? 10 новых і штук 20 таких, якія раней былі на іншых пляцоўках, і зараз мы пашыраем пляцоўкі. Вось. А яшчэ кніжны воз робіць, і дзіцячыя. Сотую рыхтуем да выдання. Сотую. Так што заходзьце. І можна слухаць паўсюль. І на ўсіх платформах, і на ўсіх месцах, дзе толькі вот вы ходзіце, там можете і слухаць. Я ўжо нават не говорю, можна нават бульбу смарыць, дранікі смарыць і слухаць аўдыокнігу. І капаць можна. І капаць, садзіць. Это ж, ой, рабіць не перарабіць просто. Рабіць не перарабіць. Тым больш, што 100-я кніга, а тут вам как бы 30 кніг за год розных. Слухаць не пераслухаць, капаць не перакапаць. Нам усю гэтую беларускую спадчыну. Дзякуй вялікі, Крысціна Дробыш, Мікіта Белаглазаў, Зміцер Лукашук. Слухайте, глядите, подписывайтесь, адукуйтесь. Живе Беларусь. Живе.